знакаміты мядзведзь загаварыў па-беларуску. У кінатэатрах з 11 ліпеня. Лондон. Толькі на адну ноч. У мядзведзя ўвогуле ёсць імёны? Мяне завуць? Зразумела. Паспрабуйце сказаць. Містер Браун, гэта было вельмі непрыстойна. Ён пойдзе прэч заўтра ж раніцай. Гэта Паддынгтон. Ён мядзведзь. Я бачу. Гэтая істота мяне вельмі цікавіць. Гэта від у небяспецы? Цяпер так. Кашлатая пагроза дома адна. Я зраблю з цябе чучала. Не істотна, што ён іншага віду. І што мае нездаровую любоў да мармеладу. Паддынгтон – частка сям'і. Паддынгтон? Паддынгтон. З 11 ліпеня у кінатэатрах. Падрабязнасці на kinokong.by.